Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Расійскі шахат мог упасці ў раёне Калінкавічаў. Пра тое, што жыхары гораду чулі гукі выбуху, паведаміла выданне «Флагшток». Між тым, паводле маніторынгавай групы «Беларускі гаюн», прынамсі 3 беспілотнікі заляцелі ў паветраную прастору Беларусі з Чарнігаўскай вобласці. Пры гэтым выданне паведамляе, што афіцыйныя ўлады не каментавалі здарэнне. Аднак у інстаграм-акаунце Калінавіцкага райвыканкаму з'явілася памятка пра захады бяспекі пры атацы ці выяўленні дронаў. У Нямецчыне пачалі расследаваць справу супраць дэпутата саксонскага парламенту Йорга Дорнау, паведамляе выданне Deutsche Welle. Нямецкі палітык мае сельскагаспадарчы бізнес у Беларусі. Раней стала вядома, што на прадпрыемстве ў цяжкіх умовах працуюць вязні. Узбуджэнне крымінальнай справы супраць Дорнау пацвердзіла пракуратура Ляйпцыгу нямецкаму каналу МДР. У сваю чаргу медыякампанія выпусціла расследаванне пра бізнес палітыка. Гэтак прадстаўнікі кампаніі Цыбулька Бел і былыя партнёры, імёны якіх не называюць, апавялі ім, што ў лідзе адмыслова праводзіліся затрыманні, каб забяспечваць прадпрыемства работнікамі. Таксама паведамляецца, што праца палітзняволеных выкарыстоўвалася наўмысна, бо тыя, цытата, больш цывілізаваныя за звычайных вязняў, што адпаведна адбівалася на якасці выкананай працы. Упершыню пра тое, што прарасійскі палітык Дорнау выкарыстоўвае палітвязняў, паведаміла выданне Reform.News. У інтэрв'ю адзін з былых зняволеных апавядаў, што падчас працоўнага дня не было ежы, пітва і цэлага адзення. Работнікам плацілі каля 5 еўро за дзень. Гэтыя грошы ішлі на баланс турмы. У Мінску перадухілілі шэраг тэрактаў, якія рыхтаваў псіхічна хворы беларус. Прынамсі, такая заява прагучала ў эфіры ОНТ. Паводле прапагандыста Ігора Тура, выбухі мелі адбыцца ў канцы 2023 года у месцах масавага збору людзей. У прапагандысцкім сюжэце паказалі здымак экрана, на якім адзначаецца, што выбухі планаваліся ў гандлёвых цэнтрах Дана Мол, галерэі, на чыгуначным вакзале, станцыях метро, у БНТУ і нават кафедральным саборы. Падазраванага прапагандыста акрэсліў як агрэсіўнага маладзёна, у якога нібыта няма ні сяброў, ні працы. Задума здзейсніць тэракт з'явілася быццам бы пасля страляніны ў адной з казанскіх школаў у 2021 годзе. Маладзён нібыта таксама спачатку планаваў выбухі ў дзіцячых садках і школах, але пазней штабаваў план. Выбухоўку, як паведамляюць, зрабіў самастойна па метадычцы ў інтэрнэце. Вядома, што цяпер мужчына знаходзіцца ў псіхіятрычным шпіталі. Расія бамбавала Харкаў. У выніку удару прынамсі 12 пацярпелых, сярод якіх 3гадовае дзіця. Пра наступствы расійскай атакі апавёў мэр гораду Ігор Тэрэхаў. Паводле чыноўніка, цяпер трывае ратаўнічая аперацыя. Пад заваламі могуць застацца людзі. Адна з бомбаў трапіла ў шматпавярховік, другая упала ў лесапаласе. У некаторых раёнах пашкоджаныя электралініі, пра што могуць быць перабоі са святлом. Ізраільскія вайскоўцы здзейснілі авіяудар па сталіцы Лівану Бейруце. У выніку атакі быў пашкоджаны медычны цэнтр, што належыць Хізбуле. Будынак месціцца ў раёне Эль-Башура, недалёка парламенту краіны і штаб-кватэры ААН. Паводле Міністэрства аховы здароўя Лівана ў выніку удару загінулі прынамсі 6 асобаў, яшчэ 11 пацярпелі. Перад пачаткам атакі армія Ізраілю звярнулася да жыхароў асобных рэгіёнаў Бейруту паблізу аб'ектаў Хізбулы з заяваю пра неабходнасць эвакуявацца. Беларускіх школьнікаў вучаць быць аператарамі беспілотнікаў. Заняткі праходзяць у секцыях дзіцяча-юнацкага спорту на базах ДТСАФ. Пры гэтым чыноўнікі не прыхоўваюць, што такім чынам плануюць падрыхтаваць кадры для ўзброеных сілаў. У пачатку года паведамлялі, што ў краіне плануюць адкрыць прынамсі 10 секцыяў па дрон-рэйсінгу. Тое, як адбываюцца заняткі, паказала газета Мазырскага райвыканкаму. Журналісты адзначаюць, што секцыя ў Мазыры першая Гомельскай вобласці. Туды набралі вучняў старэйшых класаў. Іх плануюць пазнаёміць з канструкцыяй дронаў і навучыць імі кіраваць. Гэтак мы зможам базава рыхтаваць каля 1000 аператараў штогод. Гэта адпавядае нашаму галоўнаму заданню спрыяць арміі. Паводле нашых разлікаў да 2026 года мы цалкам забяспечым сілавыя структуры аператарамі дронаў. У Магілёве зноў пасадзілі кіроўцу, які на смерць збіў дзіця, а праз паўгода выйшаў з калоніі па амністыі. Бацькі загінулага хлопчыка запісалі відэазварот, у якім апавялі, як дамагліся аднаўлення справядлівасці. Каб вярнуць кіроўцу за краты, пара мусіла ездзіць на асабістыя прыёмы да старшыні палаты прадстаўнікоў Ігора Сергіенкі і генеральнага прокурора Андрэя Шведа. На ней мы узнали подробности амнистии, то есть как она происходила, что он освобожден даже от дополнительного наказания, то есть ему вернули сразу права
Аварыя, у выніку якой 61-гадовы кіроўца перавысіў хуткасць і збіў 10-гадовага хлопчыка, адбылася сёлета ў студзені. Дзіця пераходзіла дарогу паводле правілаў на зялёнае святло і па пешаходным пераходзе. У выніку сутыкнення з машыною хлопчык загінуў на месцы. Да смяротнага ДТЗ кіроўцу пазбаўлялі правоў 5 разоў, у тым ліку за язду пры алкагольным ап'яненні. Таксама мужчына меў больш за 35 адміністратыўных справаў за парушэнне правілаў дарожнага руху. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочу ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.